Яшчэ 17 снежня чырвоныя рукавішкі з лістамі дзяцей упрыгожылі зялёную прыгажуню. Тады гэтыя хлопчыкі і дзяўчынкі з няпростым лёсам пісалі аб сваіх захапленнях, аб тым, што шмат часу праводзяць у бальніцах і мараць аб сяброўстве. Таму для большасці з іх запаветным падарункам былі сучасныя гаджеты, каб кантактаваць у сацыяльных сетках. Такое жаданне было і ў Вячаслава Валаха. Хлопец атрымаў мабільнік. Юнаку ён неабходны яшчэ і для вучобы. Это очень хорошая акция. Главное, у нас хорошо, что нас людей с ограниченными возможностями не забывают, дают возможность выйти в люди. Незалежна ад узросту, усе яны вераць у цуд, а яго ёлка жаданняў доры дзецям ужо 5-й год запар. Многія з гэтых хлопцаў мараць займацца спортам, таму ў спісе падарункаў веласіпед, самакат і нават шведская стенка. А вось у топе для дзяўчынак швейная машынка, наборы для малявання, графічны планшет, разубны гадзіннік і шэраг іншых карысных рэчаў. Я загадала, чтобы мне подарили книжки. Я очень сильно люблю читать. И мама просто не успевает мне покупать, как я сразу их читаю. Мне очень это интересно. Энциклопедии, может, что-нибудь такое интересное, чтобы я узнавала чуть-чуть побольше мир. И я становилась умнее и почти все знала, потому что мне это интересно. Здзейсніць жаданні 35 хлопчыкаў і дзяўчынак, якім гэта сапраўды неабходна, дапамагалі працоўныя калектывы розных арганізацый і прадпрыемстваў вобласці. Очень отрадно, что у нас очень добрые люди на Брещине. Все трудовые коллективы быстро откликнулись. Мы каждому предлагали выбрать любое желание, которое хочет трудовой коллектив, либо организация. Они все разобрали быстро эти желания и их исполнили. Очень замечательно, что у нас такая дружная семья, что под эгидой Белорусского республиканского союза молодежи проходит такое мероприятие. Я думаю, что таких мероприятий должно быть больше. Для дзяцей навагоднія святы час цудаў, калі спраўджваюцца самыя патаемныя мары. А ёлка жаданняў іх у гэтым пераканала. Зараз яны могуць раіць усім хлопчыкам і дзяўчынкам, хто сутыкнуўся з цяжкім лёсам. Марыць смялей пра што заўгодна. Тым больш, што на ёлцы жаданняў яшчэ шмат галінак. Анастасія Цыкун, Роман Філюцеч, тэлерадыёкампанія «Брэст».